то мы будем Так, вату кинь катать. яшчэ адзін інвайт. Зараз усё кіну, толькі трансляцыю пракантралюю. Ага. Ну, Усё, там трансляцыя зараз пайшла хвіліни паўсюль, я 2-3 і бачу. пайдзе. Так, Да, ну, всё. лаві. Ютубчик пайшоў, ютубчик мы бачым. Ну што, як тыдзень твой, ну? Ну Як ён? што, зарплаты няма, я сяджу Курва, такі, я... бля. А ты не... Хіндыка закончыліся бабкі, і ўсё, я, бля, Ага, шукаю новую працу. так, і это, і што? Ну, ўсё, тыпу, яны больш чым на тыдзень затрымалі, у мяне ёсць, ну, усе там легальныя all legal grounds to say Падставы. goodbye in one Ну. day. І гэта ўсё, і, карацей, як, ну, пакуль што я сяджу, тыпу, хай мяне experience фарміцца, так? Вось, а як толькі, тыпу, скончыцца, ну, як толькі я штосьці новае знайду, я адразу такі, хобана, бомжур моладзь, як там, сям, і ўсё. Адным скажу да пабачэння, другім скажу, ось, я да вас прыйшоў на працу. Вітанчыкі. Так, табе далятае пры інвайце нема? Не, пачакай, мне зараз прагрузіцца гульня, і зараз я прыгну. Зараз я скочу. Карацей, анекдот. Ось так адразу. Усім вітанкі. Дарэчы, павітайце дзеду, дзеда 300 падпіснікаў. Падпісчыкаў, граце, ўсе шляхетныя, самае лепшае. На ютубасе, таму він... Я ачмурыў сёння. Я 2 разы сёння ачмурыў, ведаеш чаму? Першы раз за гэта было да стрыму, калі я уцяміў сабе, што я не даслаў свае справаздачы, каб мне зарплату далі. Прыйдзецца сёння, ну, не смактаць бібу, але вось жыць на тыя кавалачкі, што засталіся з мінулага месяца яшчэ. Просто таму, што, блядь, сёння зранку у мяне такое пачалося на працы, блядь, табе не перадаць. Вось, ледзь галаву паспяваў адымаць і ў гэтую прыбіральню бегаць пасаць. Вось, а другое гэта так. Разумеем. Тое, што сёння я такі атрымаў паведамленне на e-mail, што нехта там падпісаўся, але гэта разрядку зараз бывае. Я такі заходжу, блядь, там 300. Я такі, блядь, нулі, я такі... Нулі. Карацей. Поехали, пайшлі. Дзе анекдот твой? Давай сюда. Прыходзіць расійскі Ванька да свайго папа і такі кажа, бацюшка, я зрабіў грэх. Што такое? Раб Божы. Я зрабіў грэх. Ну, які? Я падмануў габрэя. Ваня, гэта не грэх. Гэта цуд Божы. Гэта, бляхы, савецкія ваши антысеміцкія жартики. Ну, едаем их усім. Засуджаем. Засуджаем. Мы сваіх сваякоў не выдаем, но яны самыя лепшыя. That definitely would be true. Так, слухай. А што мы робім сёння? Давай, дай я сяду на татарана хаця б свайго. Ну, карацей, засталося... Там да халеры засталося. 3 разы сернуць, 3 разы пукнуць, да і ўсё. Не, мне падаецца, там да халеры. Там павазіць штосьці кудысьці. Тут у нас один supply delivery, так? Гэта не вельмі складана. Трэба будзе потым ад армейцаў забраць один secure контейнер. Гэта не складана. Зараз это зробіцца. Трэба будзе зрабіць яшчэ па калена глыбоко. Так, я гляжу, вывучаюся. Раз, два, три, чатыры. 4 задачы, якія нам даступныя ў кола. І адная у Кольскі. Кольскі адміністрейшн, там гэта трэба ўжо ехаць будзе на другую карту. Мы сёння скончым все, што тут ёсць, усе таскс, і палецім на іншую мапу. Вось, адзінае, што я табе скажу, гэта трэба будзе табе ўзяць нейкую прышпільную машынку, бо мы, ну,
Невялічкую, але дастаткова магутную, бо мы зараз паедзем, пацягнемся на поўнач. Ты хутчэй за ўсё павязеш гэты сервіс Spare Parts, а я паеду падбіраць іншыя гэтыя грузы і вазіць іх ужо, ну, на лакацыю. Так, HX 520, як табе? Ці тайгу браць? HX? Да рэчы, Так. можаш взяць HX. Галоўнае, усталюй там нармалёвыя гэта лайнапраходчаскія, якіх там колы, і ўсё будзе цудна. Табе Гэта трэба, што карацей, мовіць? паехаць на гэтым... стоп. Так, зараз. Табе трэба на Railway Station ехаць. Табе трэба ехаць на Railway Station, і там, карацей, адтуль цягнуць гэты сервіс Spare Parts. Зразумела. А што па прычэпе? Флетбет у мяне стаіць, дарэчы. Не браць. Дарэчы, вось флетбет і сайдборд бет, гэта табе будзе ось самае то, што трэба. Так, чакай, гэта трохі не тое. Угу. Зараз знайду, дзе гэты фрейм. Сайдборд. А, ён стаіць у мяне, дарэчы, сайдборд. А, флетбет дзе? ён такі самы. Хутчэй можаш кран прыбраць, бо, ну, у цябе не будзе таску з кранам. Не трэба табе такое рабіць. Так, вось Заебешся. гэтае. Зайвы раз. Вот. Потым там Factory Skyline потым зробім. Всё, Ось. карацей, сайдборд. Ну, все цудоўна. Усталю нейкія колы, каб па льду можна было ездзіць і Зроблена. адначасова. Ну і все, паехалі. Табе трэба на Railway Station забраць гэты сервіс Spare Якая Parts. задача? Supplies Delivery. Supplies. Вось ён. Supplies. Ось. Так, Railway Station, я- і наш недалёка тут была, не? Не, Ці недалёка. будзе? Ну, на лёд выехаць, ды там праехаць, ну колькі? Хвіліны 2-3. Ось. Во, ўсё зразумеў. Я, дарэчы, знайшоў тут у магазинчыке ў краме канцэнтрат абляпіхі. Што гэта за херня? Гэта каб Так, абляпіха твоя, гэта ракетнік, калі па-нармальнаму. Чалавечы. Шалталанка. Шалтала. Ебать, ты ведаеш на літоўскай, як яно будзе. Так. Карацей, з ягад ракітніку. Ага. Гэты, типу, экстракт, канцэнтрат, яго можна дабаўляць у гарбатку і піць. І што, гарбата смачнейшая? Ой, піпец, як мне падабаецца, я адразу сабе новым чалавекам адчуваю. Ось Што сабе? усе хваробы зыходзяць. Ось мне вельмі Зайшло. Не быў у дзяцінстве, апынуўся такое адчуванне, не? Ну, не тое, што ў дзяцінстве апынуўся, але тыпу Дзе ты канцэнтрат раней быў? Ну, бо я хадзіў, тыпу, тут у рэстарацыю, мне такі херак 6 еўра. За шклянку. Келіх, За келіх. Ну, Гарбата з гэтым, так? Ракетником, так. О, блядь, у мяне льдинки. Чакай, блядь, кудысьці я влез тут. А ну Ну, там выязджай. аккуратней, бо я свою, карацей, подвеску ўжо захерачу. У мяне тут лёд лётае. Хто бачыць, той бачыць. 60% только. Та ты жартуеш. Я тебе кажу, всё, на 0. Так, блядь, я сел на пузо. А наш что ты на его сел? Ну, блядь, ну, он толстый. Ну, Я не зачеплюся ни за что. ой, шановний. Нам все одно спотребиться. Нам все одно спотребиться некий кран. Так, Який ти казав ад гэтага?
Не брать крана. Не-не-не-не-не. Маленький не спотребіться. Нам треба буде великий кран. Використовувався. Ёб твою мать, професіоналізм. Обергруппенфюрер кран. Группенфюрер. Як это, синку, яка у тебе посада? Я тимліт. Что Ага. это такое? Ну, я керую группой людей, как мы домогались там. Агульні мети, Там так. это, там, розмірковую обов'язки. Ну, коротей, группенфюрер. Группенфюрер, так і є. Паузела худра. Ой. Кстати, ты ведаешь, блядь, тяжковато нечто мне стало. Это просто нечто з чимсті. Пожитіть і у гульні. У працы. Гульня, наадварот, стала для мяне нейкім, ведаеш, такім месцам адпачынку, як гэта было вельмі даўно. Реліф. Так. Ну, цудоўна, бо калі гуляєш А у ось- гульні, як на праці, дык, ну, не вельмі такое прыемнае. Ну, апошнім часам, ты ведаеш, я неяк балансаваць пачаў, яно больш-менш не спадабалася. Так, куды ты паехаў? Я поехал по своим, табе на Railway Station. Мне, я думаю, куды знік, бляха, метка. Яна злева апынулася зараз. Весь лево. Ось. Дамовіўся з сябрамі, завтра поеду у гэты пейнтбол пагуляю, пастраляю Ой, шыкоўна. по гэтых шкетах. Будзеш у масцы бегаць. А табе нармалёва, ты без акуляраў, гэта я не магу пабегаць. Ну, Я калісьці гуляў у пейнтбол. Мы так да нармалёвай такое, слухаю, шоблаю сабраліся. І, мабыць, чалавек 25 у нас было. 20-25, ну, нешта там, такое. дай боже, 8-ка, 10-ка. Дык я, карацей, не змог, бо было даволі вільготна, і мае акуляры просто заплывалі гэтаю смугою. Ага. Карацей, я пагуляў колькі 2 раунды, але мне хапіла. Я ўсіх перамог. Гэта так гэта было і Задумано, так. Я Бывають такая у всіх. сяброўка, хто у нас там такі шиз павёрнуты на мілітарі, о. Погнали. Ну, Зараз будемо. згадала. Як там, до речі, справи у Вольгі? Нормально ўсё у яе там двигае. Я, калі што, спасылку не выдаляў на гэтым стрыме, калі што яна таксама ёсць, штосьці мне павісла. Так, то бок, калі што, хлопцы, дзяўчыны, падпісвайцеся на канал Вольгі. Там цудоўна. Воля Новік, так, хлопцы, глядзіце пільна, бо вочы прыгожыя, твар прыгожы, дзяўчыны, паслухайце. Там трохі зместу ёсць. Без абразы, калі што. Маеш рацыю. Давай, родны. Што ты як? Не па зямлі сваёй. І що, зараз ми доїдемо, зараз ми набудемо причеп, поремонтуємося. Закинемо паліво і все пойде як треба. Апошнім часам, да рэчы, на гэтым тыдні я заўважыў, што была зніжка, бляха, на Евротраку. І мне так закарцела пагуляць у яго, просто пиздец. Не, правда, не ў гэты рэжым, як яго акадэмію гэтую А ёбнутую. що там за зніжка? Ну, на Грэцыю і на Балканы, вось тое, што мне бракуе. Шкада толькі, што Балканы, курва... Ой, колькі там, 10%? Не, гэта Грэцыя 10%, а Балканы 30% зніжка. То бок не такая ўжо вялікая, але халера, хоць штосьці. Калі вось у панядзелак атрымаецца, і я справаздачу сваю адпраўлю, а не забудуся, блядь, як сёння. Придурок стары. Зажалі вельмі, так, заціснулі шмат. Могли б даць по 30%. Але, бляха, ну хочацца пагуляць. Уже колькі стрымаў не было, да рэчы, па Евротраку, мабыць, таксама 3 тыдні, як вось
І на минулому стороні з SnowRunner. 2-3 тижні. Тижні, так. Чаровна, бля, лічба. 2-3 тижні. Spare parts, правда? Да. Два Just кавалки. spare parts. Два кавалки брати, правда ж? Так. Так. Бо повеземо обидва на керунки. Так, щось мені підказує, треба зараз ранок підключити. Что так и есть. Так. Ага. Fuel trailer, trunk, supply. Не твоє. На мапу Що? покажи. Суд. Живем. Куди ми подінемося? Так, а нагадай, куди мені гэта на поўнач весці? Вось туди аж на? Да мяне вось там, Да дзе цябе. я, табе туды ехаць, пхаць гэта. Там, Ну, да дзе... поедем сюди, сюди. Сюди. Кляд. Ось туди. Не діп. Не. Бля, ну давай сюди, потім сюди. А, like brothers. Побудував, ага, шлях побудував, а ранок не подробив. Побудував. Ну головне, що побудував. Все, остатнє. Оп, добрая Вирішив. раніці. Вирішиться. Моя любимая країна, як кажеться одна блогерка. Ну. Так, где мой... Тернеш, вестерн А апроч того, что у тебе уже есть право... І грошей нема, зато есть право звольниться у перших одним днем. То що тебе цікавого відбулося? Особливо нічого, там походив, сходяв на один собес, подосилав свою резюмеху, ну покуль мовчать, сподіваюся, що яшчэ, мабуть, нейкія гэтыя выбітныя выпускнікі Віленскага універсітэта ціромеры сэш не паўсюль абасрались. Я гэта заўжды так бывае зараз, там яшчэ месяц-два пройдзе, іх там павыганяюць, паму што трэба наняць нейкага Досвідченого. які будзе працаваць. Днем і ночью. Ну, і, ну, потелефонують, зв'яжуться. Блядь, тебе приколу яшчэ ў плечы на конт майго одного проекта. У мяне ёсць з амерыканцам, хіба што з Балтымора ці недзе адтуль. Вось, і, бля, такі цікавы хлопец, просто неверагодна. І он на пачатку сам такі кажа, вось тут у мяне ёсць такая праблемка, вы там падумаеце. Я такі, бля, ну сёння пятніца. Вось, і он такі, так, вы падумаеце, што там можна зрабіць, і так далей, у панядзелак абмяркуем, што у вас там атрымалася. Я так, блядь, не зразумеў. Кажу, што, ну, выходныя ж наперадзе. І он такі, ну, выходныя, так, і што, вы на выходных не працуеце? Я такі, не. А яны такія, яны... Блін, Я очмурел просто от такой нахабности. Есть там такий чел пришпільний, і он, короче, що робить? Він такий, типу, American versus European Office. І там завсяди, типу, American Office такий. У нас буде 6-годинний кол, і ми, короче, ніхто не пойде ні у душ, ні у туалет, усі будемо сидіти, там, лялякать, балялякать, і гэта все. Типу такий європейський офіс. Ну, у нас буде кол на 1,5 години. Таке, ну, окей, кол на 1,5 години, тоді годину ми робимо, типу, shower time до гэтага, потім pizza time, і потім ми приходимо а потім на сустракаємося, кол, час так. кола буде паўгадзінкі перапыначак невялічкі, ну, якби таке, типу. А як же ж ці какой-то кофе-брейк, там ці кофе? Візантик, вітаночки. Вітанки усім, чесно. Блін, кофе-брейк. Я такий паскудний анекдот недавно поглядів у ТикТоку. Не, у ТикТоку, у Інстаграмі. Там, короче, нейкі немцы, ну, короче, німецкае такое шоу, калі один розповідає анекдоти іншому, і головне, типу, не засміятися. І, типу, заходять 3 вампіри у бар. Типу, німецький вампір, французький вампір і англійський вампір. І, типу, німецький вампір каже, я буду, типу,
пиво с кров'ю. Французький вампір каже, я буду вино з кров'ю. А англійський вампір каже, мне принесите, типу, 1 стакан кипятку. Ним, коротше, приносять усім напої, і британському Кіпні, вампіру приносять шклянку з кипятком. І він такий достає 2 заюзаних тампони і такі, час гарбатки. Засаяпав ти. Фу, мерзотник. Я щось подобне пам'ятаю, в дитинстві було. Не у сенсі того, що там французькі гэты, а там було нешта про інше, про то, що Такая. 2 неудачливых вампіры накинуліся на ахвяру свою, але яна уцякла. А другі такі каже, ну ти гэта, не сумуй, сябра, я там знайшов 2 тампони, пошли гарбати за пару. Эх, веселое было дитинство. Не кажи, дитинство було лепше. Так, Workaholics must die. Я згодний, Візантик. Гэта не наш approach. Это не наш шлях. Не наш шлях, нахуй. Працаваць трэба з імпэтам і з вялікім жаданнем, але, бля, нармалёва. Ну, типу, workaholism getting developed as a result of strong internal mental crisis of the individual. З гэтай нагоди не треба гэтым Закруціў ты карыстацца. гэта. Не трэба, не. Трэба ж Уф, неяк што сваю забавна. адукацыю. Працоўваць. Ну. Я памятаю, мы, карацей, типу, у нас пачаліся пары па філасофіі, у нас преподавала не хто-небудзь, а тая самая Тацяна Шыцова. Вось. І мы, карацей, такія едзем з маім сукурснікам, нас яго родичы забралі з Баранавічай з аўтавакзала і везлі, ну, карацей, бліжэй да маёй лакацыі. На адзін горад падкінулі. Мы, карацей, такі кажем, ну вось, бляха, гэта філасофія, тое сёе, типу, ніхера не зразумела. А он такі яго вотчым кажа, нічога, бля, зато калі буханка будзе, будзеце ведаць хоць як красіва тост сказаць, і гэта ўсё. Мы такі, ну, тут... Ёсць штосьці ў гэтым. По факце. Ох, бляха, куды я ўлез? Што гэта такое ўвогуле? Што вы вывучылі пасля гэтай галоўнай працы па сяброўству Платона? Ну, няма лепш влагалішча, чым ачко таварыша. Фу, заеш. Знамку ты за свае гэтыя жарцікі. А што зробіш? Шэл пра гэта напісаў цэлы трактат, і гэта лічыцца адна з такіх must read філасофскіх прац. Што тут зробіш? Супраць Платона не папрэш. Ну так. Не кантрыцца гэты Платон. Гэта не контрыцца. Так, ну давай, выходзь ужо. Тут паўзеш нібы на паслязаўтра. Медленно паўзе пачвара. А так? Кроху лепш пайшло. На F. Так, я тут усё паклаў, я тут толькі гай шумеў, калі я тут на F-ку націскаў. Ай, вось яно што. Дзед, ты Ша? забыў. Не трэба ездзіць па дарогах, трэба ездзіць па льду. Дык я ж там толькі крышачку скараціў. Ну, вось бачиш, Наадварот. ты нібыта па гэты distance measure там скараціў крышачку, а па Часу згубіў, ну. нібы я не ведаю. Таму гэта такое. Так, трэба сюды. Гэта прышпіў такім. Шый. Так, мне зараз будзе трэба
спусціцца хутчэй, чым ты прыедзеш сюды. А гэта крытычна? Каб я быў на месцы, калі ты спускаешся, ці што? Не. Крытычна, каб мы просто тут на пасяродку ось зупыніся на паўхвіліначкі. Бо мы Спыніцца тут не тут? размінемся. Ну, так. А, ўсё, бачыш, што ты паўзеш там. Бачыш, бо тут Ну. бляха гэта вушэліна, мы тут не прапхаемся. Ты там, дарэчы, заедзеш, парэмантуйся, там прычэп ёсць да Шышыгі заатачаны, і заправіцца там ж таксама. Так, можна. памятаю, там цыстэрна ёсць. Бля, капец я ты гэта- высачэзны. Ну, я гэтага Усрацца можна. адвязу бліжэй да лакацыі, дзе яго мішн скончваецца. Ну, такі, бляха, вестерн-старчык. Монументальны. Феноменально. Не феноменально. Ой, щось гэта далёка. Не той шлях абраў, ці што? Далёка. Не, шлях то той, але типу, ну, у мяне хутчэй скончыцца паліва, чым я гэта аформлю. Гэты трып. Я лепш потым павярнуся да гэтага таска, бо там... Ну так. Ну такое. Гумная Ці- мысля прыходзіць апасля. Мгм. Крыху пазней, чым трэба. Так, я на месцы. Ну все, там першую частку давезеш, потым там другую трэба будзе. А другую не сюды, правильно? А другая там Пістка. далей. Але ты таксама можаш ну, там заправся, то і сё і парабі, і можаш па льду аб'ехаць. Там, ну, 100% лепш будзе табе павярнуцца і па кругу па льду аб'ехаць. Хоп, Бо сталі. гэта будзе, канешне... Фьюел от Ульс Тузані. Ось адсюль не трэба. Ёсць. Фуел Так. танк. А яшчэ трэба... Чакай, а Ну, чаму мне нема парамантавацца, калі. рамонта нема? А трэба ў гэты сесть у тузік і з яго парамантавацца. З гэтай, з прычэпа які. З РПР парткамі. Repair. Repair. Сервіс трейлер. Рипейр. Хаекс, так. Ось так. Все, дзякуй. Так, куди мне далей? Па Дзе льду гэты? аб'язджай, там заезд будзе. Ты галоўнае напрамкі не сігані праз гэтыя всякія. На лёд Там- выязджаць, Бо так. там тое яшчэ заебенне. А як тут скараціць ніяк? Хаця можна, мабыць. Ось тут. Не, я табе кажу, там не трымаецца, там вельмі ўсрата. Там у срата лепш не скарачаць, трэба ў аб'езд такую Мгм. пецельку рабіць. Ну, добра. Майн рекомендаціон. Хто я такі, каб з тобою спрачацца? То спрачайся колькі хочаш. Все адно будзеш рабіць, як я кажу. Не, ну рабі так само, як хочеш. Просто працуе яно вось так. Ведаеш, у меня был один такий випадок, типу покликали на проект для, ну, стороннього аудиту. Я такий, ну, Мгм. хлопці, ви робіть як хочеться, але, ну, ось... Рабіць згодно трэба за- так. Згодно закону працює гэта ўсё ось так, ось так, ось так. Я такая, а можно? Я говорю, конечно, можно, только с боку закона гэта нелегально.
Будзе пакаранне. Старий юридичний прикол. Ой, слухай, ти ж там на юриста вчився, можеш допомогти? Ти почекай, що тобі треба? Юридична консультація чи порада? А в чим розниця? Ну, порада безкоштовна, юридична консультація ще там 140 євро на годину з ватами. Ну, давай пораду. Моя тобі порада, запишись до мене на консультацію. Так, блядь, что за багна тут? По міліметрику яно А я повзе. ж там, я ж йому казав, виїжджай на льот обратно. Так я ж на воду і їду. Треба було тим же шляхом, яким ти їхав туди. Ну нічого, використаєшся. Так. Усе дерева поклав, бля. Ой, лісничок ти наш. Ну що зробиш, ну? Ну, такое життя, не ми таке життя такое. Так, зачепився, все. Передними колами зачепився, поїхав. Викрискався. Головне, що так. Шкода, що тут все ж таки за камінчики ніяк не зачепиться, коли ти повзеш тут. Ой, що я тобі можу сказати? У Роткрафті за камінчики зачепитися магчимо, але у машин лебедки нема, ось тобі, бля. Что не понос, то золотуха. Ну, Так, давай подумаем, як тут виїхати. о, пішла машина. Ой, може ми просто так скоротим, а що толку от того, що ми тут скоротим, а ніякого. Так как тебе, бляха? Що там? А Ого. тут древов понасаживали, не проехать, не пробиться, ну. Ну, такое собі. Тайга. Зараз сяду, бля, знову на живот. Не, ну, там нормальово караскаєшся. 520 чикс. Машина в шоці. Та просто. Та де ти там чаплялася зараз, мій? З тих магчимих шляхов ён вибрав самий... Та просто некое лайно, блядь. Куди я, що я? Самурая нема мет, тільки шлях. Та просто, блядь. Все. Захразнувку. Ёб твою налево, ну. Ой, как тебе лихо. Досі не пойшло, недовольно, Да не то слово. лається. Давай, чепися ты гэтым колом.
Ти, до речі, бачив там у Лепуса на стрими? Ти ж залітав до його на готу. Йотей, де він стрімив? Йотей. І що? Як тобі гульня на агул? Ой, ну просто ідентичне з гэтым Цушима. Ну, я взагалі не зауважив ніяких відрізнень. Лепус сказав, що подзаказуалили крив. Будем глядеть. Я сподіваюся, що його все ж таки випустять на ПК, так я сам погуляю її. Тим більше, що... Ах, ось чого я на, блін... Оказуалене. Не у чартах. Вітанки на білоруській, ЗБС тема краще, ніж на кацапській. Відомо, відомо лепше. Питання... А от питання не стоїть. Тут не про гэта нават размова, блядь. Чакай. Гэта хутчэй за ўсё мой бок ляціць, я ведаю за што. Что ляціць у мой бок? Ты пра што ты? У мой. А, у твой? Skydream. Ты пра ВРВ? Хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё. Вось так табе па плечах. Разумееш, ты Челісам табе. Скайдреймаўскім. Каб не утыкаў, блядь. Так, стоп, блядь, у мяне інтэрфейс прапаў. Нагадай на тильду націскаць, не. Тильда альбо пад бэкспейсом. Бэкспейс ёсць. О, усё. Пад ім. Так. Такая клавіша з гэтымі. Слэш. Слэш. Давай, паўзі, бляха, пачвара. Ну, паліва я не шмат страціў. Гэта прыемна. Да не, там табе ж... А, не, там трэба будзе штосьці спіздзіць. Ты пра што зараз? Папярыць табе адтуль. А ты ўпэўнены, што да цябе, бо мне чамусьці падаецца не, таму што ты ж не стрыміш, ты ж усё ж такі здымаеш відэа, а не... Ну, я здымаю відэа. Ну, а ён кажа блин, стрыміць. А. Ай. Ну, Ай-яй-яй. все равно там аудитория, яна ж sooner or later get crossed. Высока вероятность. Прафесійныя, бляха, змены, які адбіваюцца на жыцці. Ай, блин, я, короче, поехал у Джорджию, якая без города Атланта. Сакартвелла, цяжка так? Ну, Джорджия. Джорджия. Мне просто сподобався мем, недавно в інстаграмі побачив, таке там Сакартвелла і подпись People, please help, I can't find Atlanta there. Я просто так. Козли. Жарт. Гэта жарт сотка. Не, ну, дарэчы, ты ведаеш, адкуль ён пайшоў? Гэта ж калісьці вельмі даўно, можа, гадоў з 30 таму пажартаваў Задорнов. Міша? Ну... Міша, так. Ён жа ж жарцік на... Ён вельмі не арыгінальны, скажем так. Ён багата чаго папёр у Карліна. Джорджа, нашага Карліна. Таму, Можа быць, можа я быць. ўпэўнены, што... Не, ну, слухай, типу, як і багата хто з гэтых культурных дзеячоў таго часу, яны зразумелі, што ў Амерыкі народ генерыць вельмі добры контент, больш-менш ангельскую разумелі, яны, ну, вельмі багата чаго адаптавалі. Таму, я думаю, там пра гэты жарт таксама вельмі ў курсе, але, ну, типу, ок. Як ведаеш, я, як чалавек, які аднойчы зразумеў, што палова расійскага року гэта кавер гурты на Iron Maiden, ці яшчэ на што-небудзь, я такі так. Так, Хьюстон, у меня траблы. У меня траблы. Ты кажаш ехаць уздоўж мора. Не, табе назад і в горку зараз. То бок праз верхні, які там шлях маецца, так? Так. Просто фішка ў тым, што тебе трэба было спусціцца на лёд і па кругу аб'ехаць, так было б хутчэй. Зараз ужо трэба ў горку пхацца. А там вялікая такая... А, дарэчы, ты паглядзі, там бачыш, адзін ваенны карабель ужо прыйшоў. Паглядзі ў бок мора. О, ну. Паглядзі там. Бачу. Вайсковы карабель ужо прыйшоў. На зацацкі паклалі. Па адрэсе.
Так, карацей, тут я бачу дорогу, я так разумею, што па яе там недзе знайсці направо поворот. А, табе вось. А там не будзе поворота направо, там адзіны шлях. Зразумеў. Давай, чупляйся. О, маецца. Yes. Так. Оу. Factories, Congress, Army Reserve. Не сядай, не сядай. Да, там спужаўся трэба зараз. быць вельмі асцярожным. Што зараз зноў пузам сваім зачаплюся за каменьчыкі гэты і ўсё і сяду. Двери зачиняются. Все, нормально, покрыху идем. Карацей, трэба будзе неяк усё ж такі вось сабе прыдбаць гэтыя, бляха, DLC еўратрашныя. Ну, Грэцыю хаця б, так, бо яна там. Але ж я памятаю, што яна каштавала, бляха, 20 злотых. Сёння 40. Гэта занадта. Хачу 20. Можна за 22 DLC набыць. Хачу. Мне трэба. Бо ў акадэмію гуляць не вельмі хочацца, асабліва на стрымах, але вось па DLC гэтых парабіць Что я могу тебе сказать, дед? задачки. Дай мне хутка знайсці новага працадаўцу, я тебе подарую. Жадаю табе хутка знайсці працадаўца, які будзе з табе стала плаціць, па-першае, а па-другое добра плаціць, вось, каб яно неяк так склалася, каб вось гэтыя 3 складнікі, па якіх я асабіста выбіраю сабе працу. Чакай, зараз я разгружуся. А менавіта мова ідзе... Там яшчэ адзін таск падбяры, там трэба вось, бачыш гэтыя кантэйнера, наесть на гэты таск. Тут недзе справа мільгацела нешта, чакай. Паглядзі навакол. Бо я наколькі памятаю... Было, мільгацела, але знікла, пакуль я здаваў гэтую задачу. Ну, Зараз значыцца, гэта было яно. Просто... ад'еду назад вісноўку. Карацей, наконт гэта... О, Скайдрем, ты жывеш у Беларусі ці быў вымушаны міграваць? Вымушаны, я выехаў у 21-м. Дед. Што? Contracts, Kola Peninsula, Cabin Fever. Кола, Кэбін. Kola Peninsula, Cabin Fever. Акцепт. І вось хуету трэба... Бля, у тебе ж няма крана. Крану? Ну ты ж мне казав, я ж без крану сюди приїхав. Карацей, просто цягні її на лебедки. І все зрозумів. Уверх, наколькі зможеш, а там ми потім гэта шпіць. Буде зроблено. Я воль, майнфюра. Так, ці сінглавая гульня? Не, ми у капі. Там на 4 можна гуляць, калі што. Сюди. Так, подтягнуть ближей. И все, готово. Калі ви великий фанат песні FPV на Вовчанск, доєднайтеся. Доєднайтеся. Так, у тебя такая ж доля після 22-го мігров до Швейцарії? Ось і на що. Не, у меня такой магчимости не было, я у Польши. До Швейцарии не доехал. Мы так далеко не мигруем. Так. Так что я ввогуле, у меня, ведаешь, атрымалася вельмі смешна з міграцыяй. Я на 72 километра отъехал от своего места. И я сел, все. Просто что в іншай державе. Мне на 300 км атрымалася. Воу, тебе на 300. Бачиш, як недалеко білоруси тікають. Але от одного до другого у нас сколько там? 120, 140, мабуть, менше км. Поміж нашими городами. Давай я зараз проверю, как они полились. Так, паузе, слухай, на нормальова ён цягне. Я думал, будзе горш. Не, я у сэнсе того, что тягне контейнер по землі. Ну так, это не все ведают. Не все ведают. Что так можно.
Я тут думаю, ён будзе зараз чапляцца, лезь паўсці, ён так розніцы ніякай не маці. Я з прычэпам гэтым, чым з гэтым кантэйнерам. Які жах, 358 км. Ад мяне да цябе зараз? Угу. Ну так. Ну як да Менску, дарэчы, у мяне было раней. 308. Самы кароткі шлях. То есть, хто будзе казаць, хто будзе калі-небудзь казаць, што Вільня яна літоўская, ага. Ты паглядзі, як усё беларускае цягнецца і блізка да Вільні. Такое не кажы. А, зараз за сраку возьмуць. Я жартую, калі што, гаспадарства шаноўнае, не думайце. Тут ніякага, нічога такога. Мы толькі ў якасці месца культурнай спадчыны. Да, не болей. Усе ўсё разумеюць, толькі не гэтыя дэбілы усялякія не разумеюць, а прымаюць жарты як праўду. Ой, цягніся. Так, куды мне гэтыя перці? Як мага даўжэй, ты кажаш, недзе? Вось, выязджаеш на лёд і па льду, і там будзе гэты самы... Ой, як это... Карацей, табе трэба зноўку на гэты трейлер-стор. Трейлер-стор... А, там дзе ўсё, зразумеў. Так, ты кажаш па лёдзе. Але ты не спяшайся. Просто па лёдзе ўздоўж берага, вось так навакол. І там вось праз гэтую лагчыну, праз шчыліну, як ты перся, так? Ага. І ўсё. Вось прыкладна так. Дзіўна, але па лёдзе цяжэй ідзе. Не, ты ну ты глядзі лёд па тэкстура, вось той, які такі вельмі моцна роўненькі, так? Бляскавы, вось той будзе гэты крэпкі, ён табе вытрымае і па яму як па хайвею можна херачыць. Крыху толькі заносіць. Ну, што паробіш. Тебе там падфасілітейціць крыху, мабыць. Ну, мабыць так, я зараз падскачу да цябе. Ну давай, а то 120 літраў засталося ў баку. Вось. Я туды еду, ці я не туды еду, чакай, куды мяне панесла. Усё туды едзеш, больш я просто не бачу гэтае... Зараз лявей возьмі і... Паскудства гэтае, яно знікла просто, во. Таск трэба актываваць і глядзець за ім. Не, тое, што я канчатково гэту кропку я бачу, куды мне весці. Я не бачу блакітную гэтую паскуду, якую я сам ставіў. Яно недзе там ззаду засталася, я не зняў яе адну, і ўсё, яно пашло па шмоньке. Ну, яно такое. Бывае і так. Оп, все, я на лёде. Мышанка Валерий Альбертович. Ух, дрыфтит контейнер. Слухай, а где там гэты, памятаеш, форсаж нейкі? Там контейнер цягалі. У мяне зараз тое самае адбываецца. Зупыніся там на... Стою. Хвілінкі 2-3. Ну, можеш яшчэ там пару метраў праехаць і зупыніся на пару хвілін, я просто зараз падскачу тут. Ты, дарэчы, можаш сесть у нейкі скаут і ведаеш, што ехаць у бок фабрыкі. Фабрыкі. Не ругайся матам, я не лайся, я не ведаю, дзе фабрыка тут. Гэта ты тут усё ведаеш, ты тут жывеш гадамі. За чыгуначнай станцыяй адразу будзе фабрыка і соўміл. Лесапіларама. Усё, добра.
Ой, Скочу дякую Богу, тады. до речі, ми більше не поглядім другую пілораму. Гэта былі добрыя навіны, як на мой погляд. Але. Ведаеш, што дзіўна было? Гэта тое, што чамусьці Так доўга ёсць чакалі. ёсць так. І надта ўсе доўга чакаюць, і яно так сталася, што ёсць падозра ў тое, што гэта падстава нейкая. Чалавек проста перарабіў сабе дакументы. Та нікому І не ўсё. трэба наш стары. Ты думаеш? А ў 45-м немцы за гэтымі як іх Аргентыны, мабыць, таксама думалі. А нахера ім усё гэта? А яны ж там напладзіліся, як мае быць. А Куды не, падзеўся з Аргентыны татарын? Зразумела, яны стала там блёндаліся яшчэ, ну, у часы дэкаланізацыі. Там немчыкаў было дахера і крыху. Ну так. Гэта, тыпу, ну, сталая фігня. Яны туды выкінулі частку распрацоўшчыкаў, хто рабіў гэты уботы. Яны туды закінулі частку народу, хто, ну... Карці, там было ўсё складаней, так? І ты лічаш, што гэта ўсё проста... Там же, ну, яны, каб абысці гэтыя версальскія угоды, яны, ну, там рабілі багата гэтых фірм пракладак, яны вывозілі туда частку, там, вырабніцтва, таго-сяго, там, ну, вельмі складаная і цяжкая гісторыя з гэтым звязана, тыпу, ну... Так, нагадай, куды ты мяне пасылаеш на скауце? На скауце едзеш да, карацей, фабрыкі, вось там, карацей, бачыш Railway Station. Бачу. Так. І там ёсць соўміл, і там вось гэта Так. есть гэты завод, той чырвоны Ух! колес. Гэта што, чакай, у мяне было такое, гэта падпіска ці што? Так, гэта падпіски. Я ўжо забыўся, як яны. Дреймер, вітанашкі, дзякуй за фоллоу. Я ўжо забыўся, адкуль гэтая музыка, блядь. Вывучаюся. У куток наблізь, у левы ніжні. Левы ніжні, шчыліна па чыгунцы ідзе. Так? Не. Вось бачыш, там гэты Sawmill Warehouse. Наверсе, так. Sawmill Warehouse, і над Sawmill Warehouse ёсць такі, тыпу, квадратык, і там всяк. Так, ось у гэтым. Накидано. Ось табе ў той бок. Просто едь у той бок, потым мы удакладнім. Так, зараз чакай, я пагляжу. Нам трэба ось спусціцца сюды. І просто прама. Ось так, ось так. Як кажуць палякі, просто. Цэлы час До проста. рэчы, ну, не забудзьце паглядзець наверх, там цудоўная аўрора. Сур'ёзна? На ззянне паўночнае пачалося. То ёсць. Мне Соніка праз хлеў праз гараж прабіваецца. А вось зверху глядзі. Ёсць. Знайшоў. Ну. Ты адзінку пражмі, табе будзе, мабыць, лепш відаць з гэтай з драйвер-щит. Не, толькі не ў татарні. А ты, дарэчы, вельмі жорсткую машынку ўзяў. Што ты маеш на ўвазе? Ну, з татарынам будзе цяжка, але з іншага боку гэта будзе прыкольна, вязі. Ой, так, Дреймер, падпіска з ютубчыка перайшоў на Twitch. Зразумеў, дзякую. Dream on. Добра, гурт. І добрая песня, і ўсё астатняе. Вітаем вас. Ой, так, дівай темп. Блядь, що ти капошишся тут, пачвара. Давай, тягніся. Распрацоўшчыкі, понарабілі свою херню. І не кажи. Набярэ і ў кузов, бляха, не памяшчаецца. А ты пхаеш да сабе кудысьці там? Я пхаю да цябе. А, ты ў мой гэты кузов пхаеш? Ага. Эйчикса? Ну там два. Типу, ну, два. Візантик, I'm just a dreamer. Так само добрая песня. Озі Осборна, правильно? Помянем. Ну,
Блядь, гэты лёд усе яшчэ вісіць у паветры. Ты паглядзі на гэта, ну. А ўсё таму, Полтергейст, што бляха. гэта просто, ну, бачыш, ты просто не можаш інды-праект. што гэта так, інды-праект. Проект, я памятаю. Indie project, mate. There is nothing we can do with that chat. О, глядзі, у меня тут бруд. А, не, гэта не бруд, гэта расліны. Бруд гэта смачна. Озі легенда. Ну, я табе так скажу, я свой рок-музыцы, я пачынаў свой шлях з іншых групаў і з больш цяжкой музыкі, дарэчы. Таму, калі усе пелі наўкола і казалі, што Озі гэта проста амаль дэс-метал, і калі я пачуў Озі Осборна, ну, не, гэта зусім не тое. Гэта настолькі лайтовае аказалася. Не спяшайся, паб'еш. Прывіталіся. А похеру, што мне з гэтай машыны? Што мне станецца? Хто мне тут рахунак выставіць за гэтую машыну? Ось, ось. Паляцеў. Дарэчы, ведаеш, што мы можам зрабіць з табой? Паехалі зараз зробім этот па калена, не дип. Па калена. Ага, па калена. Ой, слухай, пригожа. Ну, цудоўна. Я нават тебе, мабыць, этот свет выключу. На ближніх пойдзе. Ну добра выглядае, добра. Адзінае, што ў лонгдарку ўсё ж такі лепш. Ну, што паробіш. Гэту ж інды гульню яны дарабілі да нармальнага патроўнага стану. Ну так. Так, дзед, не спяшаемся. Чаму? Давай, слухаю. Зараз мы поедем рабіць гэты па калена. Жалко, што не чалес, але... Навошта табе такі? Ён жа ж калі ўстане, то ты просто прытомнасць згубіш, не? Поехали. Еду. Ведаеш, як гэта ў лізе смеху там з Тэрнопіля, так каманда яны рабілі там про гэту бабку. Но. Бабка, навіщо вам біометричний паспорт? Ви ж нікуди не їздите. Щоб було. Як Ні, там, до речі, бабок доволі багато було. А, до речі, ти глядзеў, вибачаюся, апошні, ось того, що я глядзеў, просто у захапленні був, коли Розовий виступав. Я не пам'ятаю тільки за яку команду він вийшов, але, бляха, не сподобалося шмуренно. Коли гэта про Петра Першага? Не, гэта калі ён быў добры, гэта зараз быў апошні выпуск. Ён же ж зноўку, яго там каманда падпісала, ён выйшаў. Так, ён... Параненне атрымаў, што яго камісавалі. Во. І ён з гэтым параненнем, ён выступіў, ачмурэнна выступіў, блядь, мне... Просто такая аура, такі, блядь, задор, ух. Шо ты так? так? Тобі по каліен лепш ідзе? Да ідзе, я б не сказаў, што як-небудзь горш ён ішоў раней. Бляха, мінус. Што такое? Ну, мінус дубка ў машыны, нічога. Так, поехали, трэба парамантаваць буханачку. Присела. Я побачила тебе, присела. Да, такая, ну нахер, бляха. Закинь со своих РПР парцев, что у тебя там есть. Что есть? Ну, сколько там у тебя? Так, РПР Хан. О, это по Ханом зовется. Так, гербокс, усё? А что все доремонтовать? Да? Так, я все зробив. Судовно, у тебе там як? Тебе треба ремонтуватися? Не, у меня только подвеска, подвешенец, як ее правильно тут назвать.
Suspension. Suspension. Нехай буде так. Все, Так. чаплять, тягнуть кудись тут ці ні? Люди- Да ні, ти його не чапляй, ти, коротше, їдь зараз на фабрику, ну, одворотним шляхом, Так, туди так, так. ближче, а потім ми зараз з тобою, ось я эту херню підтягну, і ми з тобою займемося чимось пришпільним. Вибачаюся, я тут раніцю подрипів, тож не супроть. Ні, нормально, нормально. То ми і так по ночі їздим. Бо мне эту холеру еще пхать до механіка, ну, блядь, через полову мапи. Розполовив мапи. Короче. Ну, все правди, блядь. Ну, як завсюди, типу, гра то як гульня побудована, блядь. Треба просто половну мапу, щось ще весь час пхать, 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 пхать і пхать. Я ж не можу бути побач, правда? Ну. Так, я там був каля під'їзду, а зараз, де він, мабуть, ось тут. Не, все правильно едешь. Але тебе правее треба взяться, там буде більше сейвовий. Тому що в этой лужині, яка тут світиться кепська. Там так, там ти потонеш. Ти гляди, де більш такої наломаної. Да? Так, зрозумів. Все, вот. О, І божечок, можеш заїжджати вітаночки. на фабрику. Вітаночки, вож, як справи? Вітанки. Куди їдемо? По пиво? Ага, так, тут тільки пиво і мається, більше нічого. По девок, пиво вже взяли. Вже їдемо по девок. ВРВ там буханку подшапил. Ну, все, это хлеба у нас Хлеб есть, пиво есть. більше. Так, ну короче, я у гэтым квадратным месцы, як всё. ты казаў, і што мне тут? Цудоўна. Зараз мы з тобой чакаем. Зараз мы з тобой будзем рабіць мутку. Сядай, карацей, у гэты свой HX. Перакідвацца, зразумеў. Перакидывайся. Так, бляха. HX. Давай тут мы яго знойдзем 8. Так, блядь, это что такое? Ты едь по крыху наперад. А я ўсё, Ай, яно зляцела, блядь, не працуе. Наябнулася, не працуе. Надо, треба было флетбет ці што чапляць? А нічого, там треба на 4 слота гэты, карацей, яно так не грузится. Все, зразумеў. Чапляць і цягнуць яго ці што? Ага. Ты Так, а у тягни. мне 9,95, я дацягнуся. Так. По паліву. Где ты? Ось я жонцы раскажу, пайду агучваць, добра вам пагуляць, дзякуй вялікі. Раскажаш, я табе бандам, калі распавядзеш. Вожык шасцёрка. Почекай, я... Ты разумееш, пагражае ён. Ну... Бан-банан. Во-во, бан-банан, да. Ты заліў мне троху? Дзякуй. Конечно. Я, коли что, тебе подтягну. Блин, я думаю, что с этой машины херовая идея. Я так и гляжу. И наш нарушник стоит. Крыху помилився. Думаю, что с крыхой не пошло. А тобі аби заліцца, аби заліць нешта. Так, я ось зараз нават сяджу і чорну гэтую вадкасць у сабе заліваю. Я І всё як належить. Оранжевенькую. Залівала. Наливайка. Ёсць такая фамілія беларуская, ведаеш? А хаця у украінцаў таксама яна ёсць. Все роўна і там, і тут усе адныя ж. Я калісьці працаваў з 2 ажно налівайкамі.
Я Уяви веду, себе. что был такой мужик, наливайка, и он написал успомины на грозных илах, як он подчас Другой Сусветной на штурмовике Ил-2 летал немцев гасить. Ага. Крате пилот. На пилот. Давай, маленечки мой, тягни. Крышечка засталося. Ты не хвалюйся, коли что я подскочу. А чаму ты не перакульваешься? Ты ж тягнеш даволі Я? важкі вес. Так тым фішка, што машина шырокая, гэта 10 на 10 адзінай гульне. Ага. І я больш-менш, ну, разумею, як ну, працаваць з цэнтрам важкасці. Та ты шо? Ну. Ось гэта эксперт. Ты бачыў, як я там вожу некаторыя грузы ў Роадкрафце? Я просто закидываю их так аккуратненько на крышу кабіны Ага, бачу таке. і херачу, што чисто так. Нават я не там- чапляючы. Ну, я там на агул шаленствы такие вытворваешься. Адекватным людям такое показывать нельга, гэта ну, супраць конвенции. Ну давай, родны, што ты тут просто захрас у гэтых бляха снегах. Давай кину тебе лебедочку. Ай, так, калі Ну, калі я яно цягну адчэп- штосьці, яно ты мяне адч- таксама яно можаш адч- пачапіць? Не-не-не, ну яно отшепится, але ты выйдешь. Не, не на трэба, поле не трэба, не трэба, яно паўзе, хай паўзе. Крути колами улево-управо, так Так, так, лучше так будет и роблю. цеплять. Что у тебя там? Ну тебе хопить, тебе хопить. Паліва Там, хопіць, так. Ну, там, до речі, этот цистерна стоїть, коли що ти її продаш, новую придбаєш. Менавіта, так і зраблю. Ну, сёння, слухай, у нас неблага так пайшло па колькасці гледачоў. На мінулым тыдні як зусім сумна было, а тут... Дякую Мені Богу. 845. Уже там 45-ка пожалась. Ну так, ты уже наближаешься до 1000. Але ж, ось давай повернемся до того момента, калі у тебя было 500. Я тебе нагадаю, что у тебе ж была магчымасць зрабіць подписку на канал. Чаму не зрабіў дасюль? Ай, я уже зроблю повновартісну рекламу. Реклама. Колькі у тебя праглядаў на гэтым, на канале на месяц? На месяц? Ну, 8-10. Дык гэта ж кап'ё будзе. Гэта колькі? Ну максимум $8 будзе. На жаль. Але гэта Ну. ўжо 2 гарбаткі. Ну гэта гледзяш ідзе купляць гэту гарбатку. У Вільні. Не, карацей, просто калі ўжо будзе, ну, некі такі сталы движ, я просто буду рабіць, мабыць, больш відосаў, вось як пра гэта, пра заднепрывадныя машыны з гэтымі правакацыйнымі назвамі. Про сілавікоў? У тым ліку. А мне ж, типу, самый популярны відос на канале, типу, што рабіць з заднепрываднымі. Там просто захерачена на гэты, Што? thumbnail, так? Ну. На гэту, на превьюшку. Такі просто фотки машин, сноуранер огляд і што рабіць з заднепрываднымі. І там просто каліварчык пайшоў, лайки, тое сёе. Норма, справакуеш аудыторыю. Пішуць, ну, 15 тысяч набрало за... Яшчэ года не прайшло, як відос апублікаваны, а ўжо Мгм. 15. Цудоўна, цудоўна. Ёсць схемка-тэмка, і мы яе будзем прытрымлівацца. А ты мне вось распавядзеш яшчэ, бо я наперададні нашага стрыму сёння, узгадваючы, што гэтыя паскуды з SCS, ці неяк так яны там завуцца, далі зніжку маленькую на свае DLC, я падумаў, што ты, калі вось пачаў гуляць у Roadcraft, казаў, што давай будзем гуляць у Roadcraft. І што ён па глядах нармалёва збірае, варта яно будзе таго? Не, гульня лайно. О, дзякую за фоллоу. Хто там ще? Абібок?
Абібок. У мяне Абібок, дзякуй вялікі за фоллоу. Абібок ёсць звычайны, ёсць Абібок 25. Мяркую, гэта адзін і той самы чалавек. Дзякуй вялікі за фоллоу. Усё, я на месцы. А, мне трэба сюды зацягнуць. Дацягні ўжо. Еее. Цудоўна, цудоўна. Всё, хай вас халера заябе. Так, шановны мой. Factory Skyline. Ты чакай, бляха, мне тут трэба зараз заправіцца, адрамантавацца. Ну, а ты, потым... карацей, там заправляйся, ремонтуйся і не забудь активувати Factory Skyline, а ми зараз з тобою поїдемо. Добре. Зараз то ми хернёй почнем страждати. Зараз ти зрозумієш, чому я тобі казав, що БТРчик ти не вельмі, але гэта буде цікаво. Тобі сподобається. Так, у нас у цистерні засталось уже 800 літрів, було 2000. Як ми з тобою? Ну так, блін, ми тут улево, вправо, тудема, сюдема. Так, тузик. Ремонтовать. Будьте так ласкаві. Ти, до речі, можеш вже, ну... Я подається Ось так. тиснуть, бо там уже все. Ми на эту операційну базу навіть не будемо звертатися вже кучей за все. Серйозно? Ну, може там усе продавати. Ну ти учасно сказав, коли я вже все стратив тут. Ну, ось бачиш, все можна продавати. Так, гэта што, гэтую пашвару ставіць ужо ў ангар сабе? Рэтэйніць, ці як? Абібок бачыць здалёк. Ну, гэта рэфма. Ты ўсё прадай. Ты ўсё, галоўнае, прадай, там усе прычэпы, і можаш ужо ўсё можаш рэтэйніць. Прычэпы. Так, прычэпы. Это трэба... Ну, у шышыгу сядай, вязі іх там на гэту зону з прычэпамі, можаш гандляваць. Так, сядаю. Спачатку... я гэта нават і не магу вархнуць з месца. Аво, пацягнуўся. О, нема нічога немагчымага. І не кажы. Так, і цыстэрну таксама кажаш. Блять, якая накрывае, пачварна выглядае, просто фу. Што паробіш? Советская, блять. Как-то цыстэрну папердоліла. Та ведаеш, як гэты мем, я польскага не ведаю, але пса сапраўды папердоліла. Давай, поехали. Абібок, дзень добры, з кім стрыміш? З ВРВ. Калі перайдзеш на YouTube, там спасылка на ягоны канал. Ён на Twitch не стрыміць. Ён кажа, што гэта занадта халопская платформа. А вось, таму не варта там нічога. Так, і... Пачну я на Твічы стрыміць і вымушу вас усіх хадзіць да мяне. Ну... Я ўсім буду пісаць і табе, Лекусу, Рэйван, щоб я вас всіх знайду. Пячонку вам выяду. Вау, все, нарэшце, хаця так. Вы там ашалееце, бля. Так, давай, куды далей скакаць. Поехали, будзе у нас цудоўная сумесная праца. Сядай у тузіка. У тузіка сядаць, так? У тузіка сядай. Сядаю тузіка. Зараз пачнецца херня. Едзе да мяне. Вы бачыш, я стою там, табе зараз налево павернуць, выехаць і зразу злева буду я. Едь сюды. Еду. Зараз мы пачнем рабіць чарнуху. Так я і рабіў у адзін твар, калі сам праходзіў больше. Зараз мы на двоих будем. Весялей будзе, як найменей. Зараз будзе весець, да. Так класс. Зараз будзе прям... Так, это что такое, бля? Сюды, что отбывается? Едь ближе, бандерлоиды, ближе. Стоп.
Стою. Так. Я зрозумів, ти мені про стіну будеш кидати зараз. Короче, Так? дед, треба... Бляха, я не могу твою машину чіплять, каб я її Пересісти? Треба куди-небудь пересісти. Зігз. Давай. Ну я бачити не буду, що ти там будеш робити. Шкода. Блін, ну... Хоча за все треба... А коли я до тебе під'їду, чекай на Зіксі. Потім повернуся. А гэту буханочку головну з собою не тягни. Ні, я засталася. Ось, їдь. Зараз. Чекай, під'їду. Поглядим, що ти там вимислив собі вже таке. Занадто хитро виїбане. Все, ну ось, такое. Поляшуцьке, давай так. Ну, такое, як ми вміємо. Ну, звичайне поляшуцьке. Ми такое спеціалізуємося. Карацей, я пам'ятаю, не як ти пожартував. У сенсі того, що, оказывается, усі славяне пайшли з Полесся. А потом я толькі даведаўся, што сапраўды ёсць для гэтага гістарычныя падставы, ты разумееш? А ты ведаў недзе, хтосьці распавёў табе гэтае? Мабыць, дзесьці бачу на нейкім самым. Там пачалі выходзіць усялякі гэты паблік нотисы. Вось мы там вучоныя, пісюны мачоныя, там раскапалі тое сёе. Ну, то і сёе, типу. Вось яно так на самай справе было, я такой, да хто б сумняваўся. Усе жыцця ведаў ад нараджэння. Добра, назіраю. Без нас, палішукоў, хер бы у вас што атрымалася. Ні ракеты, ні самалёты вам, ніхуя. А на Твічы можна наладзіць стрым на некалькі гульцоў? Вядома, што можна. Там жа ж ёсць функцыянал, як ён называецца, тыпу сумесны стрым нават. І колькі я бачу хлопчукоў 6. Вельмі часта з Шаграэлем мы так стрымілі ў гэтую ферму. Сядаю у Тузіка. Вось, з Шаграэлем мы так стрымілі, потым памятаю з кімсьці яшчэ, чакай. Ты там куды забраўся, едь назад. Добра, прыехаў, і што? Шаленчик ты мой. Перасаднуўся обратно. Ты заедзеш, што за на? Поедем на другую. Блядь. Вырывай, ёб твою налево. Ну. Все, сел у Зикса. Зараз. Цягае гэтага татарана. Зараз посрэмся, бляха. Што, фокус не атрымаўся, ці што? Ну, штосьці не хоча. Не, кіраванне, блядь. Усратае, усе ведаюць. Не, кіраванне не усратае. Давай, блядь. А Бібок, ты калі падпісаны на Рейвана, на Шаграэля, на Міхася, хто там яшчэ разам з імі стрыміць, на Фоксі, там яшчэ ёсць 3 чалавекі, якія вось заўсёды збіраюцца вось такую шоблу вялікую. Вось, і яны разам там вельмі часта робяць велічэзныя такія стрымы на вялікую колькасць гульцоў. Ой, з гэтай нагоды я заўжды казаў, што трэба, бляха, лягчэйшы скаут браць. Вось яно што. Вось яно што. Толькі праз гэтае? А хто ж мяне, блядь, слухаў? Ой, ну давай уже. Что там такое? Толькі што ж нармалёва добра, хутка закінуў, а тут... Да што ці гульня не дае? Не дае, та гульня можа і не даваць, галоўна, каб дзяўчына была добрая. Гэта база. Шо там, дзе там? Куды ты назад яго пхаеш? А што, у цябе страла не падымаецца гэтая, ці што? Яна складзеная. А, яна зачапілася. Ёпарасота. Все, нават не варожыцца. Не, зараз мы...
Давай Ой, я. Витягуй стрелу. Головне, не садися в його. Ні, навіть спробувати не буду. Почекаю, покуль ти нагуляєшся. Нагуляюся, тут заєбешся більше. Гэта не пытанне было, а нагода да стрымоў менавіта на твічы. Ёпарасота, що? А маеш, ну, ты у сэнсе таго, каб ВРВ таксама стрыміць пачаў, ты пра гэта, мабыць, маеш на ўвазе, так? До речі. Што такое? Куды склаўся? Куды? Перад ад'едь крыху. У перцы наадварот? А, уперед. Наадварот не А, треба. вось яно што. Ты зараз будзеш так яго куляць. Хуяк! О, хояк, ось так, ось 5. Бэм! Бачылі? Антоніо Маргареті. ВРВ інженеріно. Чакай, я хачу сесці ў гэтае, дай я сяду. А ну давай, што адбудзе? Слухай, я сяджу. Ты зараз нам, мабыць, не падцэпіш мяне. Бля. О, бачу гэтыя ўсратыя каліжн мадэлі, якія тут выкарыстоўваюцца ўжо ўсё. Да не, ну... Ты бачыш вось гэта? Ён чапляецца за паветра. Ёба. Чакай. А, чмурэць. Зараз мы вытягнем. Зараз Усё, пайшло, пацягнуў. Яшчэ. Потім поле. Я чуў пра вертыкальны геймплей, я нават ім карыстаўся ў шутарах, але каб вось так вось. Ёсць. Вертикальны геймплей, аўтасімулятары. А гэтым так. Ну, аўтасімулятары, гэта цудоўна. Это вам... Тут вам не здесь. Куды едзем? Чуеш? Поехали, зараз допхаем. За табою, добра. Гэта з іншага боку трэба было рабіць зараз. Я зараз придумаю складний план. А там план не такий складний, ведаєш? Я тобі скажу. Давай мы тебе здесь поспробуем. Есть, Ой. заезжай вось на гэтые трубы. Ну, крыху вот отъедь, так як я стою, и штурмуй их. Ось. Пошел. Хопа. Ой, ты мой. А ты моя сонечка. А ты уключил гэты Factory Skyline? А, вядома, што не. Вядома, што не, так. Руби гэты таск Factory Factory. Skyline, тобі там треба Ёсць. до гэтага сцяжочка доехать. Так. Тебе там зараз аккуратненько вправо на гэту бетонную хуёвинку и прыг-скок забраться. Прыг-скок, праехаць туды-сюды. Exactly. А як ты адзін праходзіў гэтае? А я просто браў лягчэйшы скаут і яго так краном. Крана Хуяк! перакідваў. Ну, Так, усё, гэта ўзяў, там яшчэ адна ёсць недзе. А, ты зараз мяне выцягваць будзеш? Ці што? я паспрабую. Бо тут можа быць нейкі... Ага, несусветны пиздец. Ой вэй. Лепш можа, а назад павернуцца ты мяне там выцягнеш, не? А мабыць і так. Сапраўды. Блять, камера, не пераключайся так хутка, малю. А яна такая. Это вось две гульні, дзе ты можаш прайграць камеры, гэта Dark Souls 3 і SnowRunner. Ну яшчэ ў Родкрафце таксама. Той самы, ну. А бля, там такой фотоапарат зрабілі усраты, там просто, ну... Чуеш, Як а ты татарын яго не без круці, тваёй там- дапамогі нават пераехаў. Ніхера собі. Ось так ось. Ось. Ось Просто так ось.
Просто перакуліўся. Так, мне за тобой ехаць, так? Не-не-не, до Зікса едь того. Да Я Зікса. там зараз, ну, нам тут у той бок зараз ми проїдемо. Добре. Бо мені ще палива треба криху докинути. А з іншого боку і так усе тримається. Що за все. О, тут навіть гети є. Іліч. Так, быў такі, стаяў. Рукой махаў. Так, до Зікса я праехаў. Все, зупиніся криху. Спыніўся. Перасесці надо, трэба яго, правда ж? У Зікс. Ні, тобі не треба, ти садись у тузик, поїхали. А Добре. можеш і на гэтым на Зіксе під'їхати зараз. Як ти там бачив, що я нас пойдем. Бо там може бути складано. Поглядім. Бляха, ну... Ёпарасота. Што? Ну тут бачиш, гэты... Рабіш. Смейце, А з ну. іншого боку... А можа просто перакінуцца праз яго? Можа атрымаецца? Не, так перакінуцца атрымаецца гэта 100%. Я просто, ну... А, з іншага боку, ну, просто я цябе магу один раз туды перакінуць. А вот каб ты далей заехаў, гэта, бляха, вялікае пытаннічка. Тут трэба думаць. Вось у чым прыжкі. Ну што, ну, перакінуць цябе мы зможам. Ты, галоўнае, з разбегу так не заязджай на голову, бо цябе колы пойдуць по пессімістычнаму сцэнарыю. Бля, мабыць, нам по кругу аб'ехаць з іншага боку на агул. Тут праз лес ніяк? Не, там вельмі усрата. Давай паспрабую ўсё ж таки, каб пераскочыць, можа тут. Як бы нам... Ну, глядзі. Зупыніся на хвіліначку. Стой. Так, дай я перасяду. Едь. Не, А. едь. Сюда едь наоборот. Не, она не чапляецца ўверх. Ты я мушу выйсці, мне падаецца. Не. Ты, короче, отъедь крыху назад. Мы зараз такую херню замутим. Ой, минус камера. Так, максимально до правого боку. Давай. Едь. Ща. Сюда. Ебать ты разумный. Усраться просто. Все. Давай там направо гляди, як там есть шляхи нейкі. Бляха, ну тут... Ну, праз гэты трубы Сумневно. скакануть. Ты ж один раз уже атрымалася. А там контейнеры, разумеешь, и другие трубы стоять. Ось на стороне можешь поглядеть. Угу. Я упоруся и хутчэй за все захрасну. Спробуем? Давай поспробуем. Ой, почекай. Зараз Може зараз я заеду наверх и вось поверху ось той купы труб так само. Ось я так само думав про гэту темку, ну, калі што... Не, не хапае тут залезти. Тебе там стукнуло яшчэ так нихуёво. Нормас, простиснулся. Я, ведаешь, я гэтыя шчокі просто уцягнуў сабе і пролез. Ой, воу, мы зрабілі, слухай, ну у нас засталося... Памятаю гэтую базу, тут самы маленькі скаут толькі пролазіць. О, бачыш, Абібок, ты бачыш, што адбылося? Самы тлусты. Трэба мець ум, вопыт, разуменне багацьох працэсаў. Слухай, все на шару проехало. Все, паузем. Знаў, дзе шары шукаць. Ну, ось так ось нават проехал, бачиш?
Так, як ми повертаємося? Тим самим шляхом? Тільки Та ні, зараз може, з розгону, ні? Evacuate. Ні, Евакуейт, кажеш? Чекай, треба проглядеться, я вилізу, а потім вже евакуейт. Я бачу, що рампа ніяка є з А, этого боку. там есть рампа, это, металловая хуйня лежит. Ну. Коли что, я могу подъехать тебе дернуть еще раз. Паузе, і не виповзаєш, шкода. Зараз почекайте. Усі минуті, як кажуть у нас у Литві. Ну давай, родненький, давай, разгоняйся. Ну. Ать, плустая срака, ёсть. Ух, по Ёсть. факту ми гэта зрабілі на самым вялікім кране, самой великой машине у гульне, самой такой длинной, и самым здоровым скауте. блядь. Мінус 2 коли. Просто Ага. роз'ябали ущент. Так, я вертаюся. Ні, просто почекай. Ти ж Ні? пригнув, ні? Не, Там шукаю. судово, Так судово. я херово керуется. Это ж аккурат таки керуючее коло у меня пробитое. Есть Ты где перемонтоваться? Поремонтуйся, у тебя ж там есть комплект частка ще хоча за все. Щось есть. Ты, Репейр. коло тебе одно, докладно есть. О, есть. Е, О, мы тебе по 0. шиковно просто на ютке. Поехали, у нас с тобой есть 2 таска еще. 2? 2. Так, ну у нас полгодини ще. Поспеем? 8 докладно. О, видатно. Давай. Бяры гэты не діп по колено, цапляйся за гэтую клятую буханку і можеш її херачыць до того аматёр-механіка. Так, Поехали за мной. Я Еду. все одно буду каля яе праязджаць, тому ты зараз запанем. а тут, конечно, сказал, зачапі тое, візьмі гэта. Я буханку памятаю, дзе я пакінуў, але ж я на гэтым скауце ж дацягну яе. Конечно, дотягнешь. Я тебе полный бак залил. Мы тут, фух, МЗКТшечка, БТРчик, мы тут еще бляха, мы сюль доедем, сюль допхаемся. Все будет, як нам подобается. Ух, Мы всех пиздим, мы всех Льдина пиздим. зараз подскочила, я подумав, зараз щось це буде. Ось. О, ще одне. Нормас. Ось. Чапляй її і наліво вверх, і там буде гэты механік. Побачиш. Ну, карцей Бачу, таск бачу, називається knee deep. По колено. Ті. Knee deep. Так. knee deep. Ось я зачепився, поїхав. А я по хуткому похерачу там. По ваколле, прозлет. Там Like Brothers треба довести до аматера механіка. Ну все, слухай, ми гэту мапу на огул зачистили. Нам Ну, зосталися наступний тільки раз- на наступний. Ну, нам наступний раз треба буде брати машину з гэтим причепом радаром. Один. Брати ті скаути, які у нас з радаром. Брати машину ось гэту і просто херачить мега, довгий скаутинг там по той мапі. Там буде складаний і сапраўды вельми такий тривалий епізод, але ми упоримося, ми все зробимо. Як скажеш, добре. Ну, карацей, калі мне атрымаецца яшчэ і набыць сабе DLC, то, мабыць, у аўторак ще пастрымім. А можа замест На танкаў, бо разумах. на гэтым тыдні нешта танкі не пайшлі людзям, слухай, зусім прагляду не было. Хаця з вожыкам стрымілі, мне падаецца, было добра. Дык это ж такое, може може не те саме, не роздуплілися чорті. У середу. Ну. Не, просто что у меня все, вольные дни, вечері навряд ці будем неякія гэта суразмовы па праці, тому, 100% Ну, можна. малаверагодна, што яны ўвечары будуць. Ну. Ведаеш, як завуць злую працаўніцу аддзела кадраў? Ну, Нямецкая HR-ка.
Нічого. Ура. Треба було И не запомнить. посправляешься. Не, бля. Я не спиздел и правду сказал, и вельми добре б сказал. Так, чекаю, что... Блядь, тут повинен был быть шлях, а его нема. Едь справа по болоту, вздовж багни, і там буде заїзд. Од'їжджай назад і по лайну, по багнішки нашої родненької. Так, мне по правому боку, бо тут скала нейкая, чи по левому боку зараз ехать налево. Ти од'їжджай і переїжджай на... Ой, од'їжджай назад і по правому боку. Але ти можеш поспробувати... Ну, ні, там гэта скала, я вспомню, що там за локація, ну, ні, ти просто стратиш час. Штурмовать гэтую... Ну, ти можеш А проштурмувати поміж її, древов потім там можна, ні? протягнути. Ні, там, ще за все, ні. Ну, приглядися, мабуть, ти поспробуєш, і тебе тримається. Коли що, я зараз тут, ну, поспробую хутчэй до тебе підтягнутися. Не, добре, все добре. Штурманем. Все добре тут. А опанулося так, що так, легко на гэтым татарині. Там був шлях поміж древов, які просто согнулися. А, ну ось, і все, чудово. Йость. Йость. Так, куди далі? Давай, другая частка. Да. Гэта ти тягнеш ще, так? Гэта мне цягнуць яшчэ. Ну ты можаш паехаць на зустрэчу. На соустрач. Там, так, там ёсць, карацей, одна локацыя, прышпільна, мы можам паспрабаваць. Едь на выезд, вось, едь туды і пад'язджай бліжэй да краю. Вось, ты мяне зараз пабачыш, зараз мы будзем рабіць гэты... Калі што, будзем рабіць цяжкія пераправы. Пад'язджай бліжэй да краю. Ну, бачыш, там дзе я, вось. Сюды, моя сонечка. А, не трэба. Я думаў, я тут захрасну, ты мяне выцягнеш, і я давязу, але ўсё, зрабілася. Все, атрымалася. Всё. І без дапамогі. Ну, самастойны хлопчик. Ну, у 30 з хером годов. Не 27. Ну, вибачаюся, 25 годов. Давай сюди. Фух, ну, доволі таки неблаго атрымалось. Ми все доробили тут. Мне вельмі сподобалося сьогодні. Третій стрим, мабуть, по польському, по виспі. Так, не, чекай. Так, третій, правда. А може і четвертий, я вже не пам'ятаю. Бо я не відзначав, що у назві там не згадаю. 55%. Виконали? Ага. Понятно. Ну все, в такому випадку величезно тобі дякую за компанію сьогодні. Ой, тобі велике дякую, що покликав, чудовно постримили усім, хто доєднався, велике дякую. Так, Було велике... приємно. Пригайте до мене на канал так само. Там ще більш гэтага лайна. Ну, там... Шматколового. Там все ёсць. Усё ёсць, гэта правда. Усё, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Давай паглядзім, каго мы зарэдзім сёння. Але пустрыміць? Мы ўчора яго стрымілі. Не? Учора ці калі? А, нет, учора яго рэйдзіў. Учора, так. Чекай, хто Найн з Рейвен. нашай шляхты? Руді, Ліл Зорка, Рейвен. Рейвен был у мяне у сераду быў. У Рейвен. Лілзоркі там амаль што нікога няма, трэба падтрымаць малыху. Ліл Зорка, Шахраэль, так. Ну добра, пагналі. Яна во што? О, Авердроч. Згодны. Авердроч гэта добрая гульня, таму паляцелі да яе. Усё, мои шановныя, дзякуем велічэзна. Абнялі, І табе, припаднялі. Візантій, дзякуй. Так, як заўсёды. Усё. Усім пакуль. Пакуль.